Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Выбачайце за невялічкую затрымку, тэхнічны момант, тым не менш я рады, што да нашага эфіра далучыўся першы дарадца Святланы Тихановскай, Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Добрый день. Ну, я так разумею, с колаў і адразу на колы ці накрылы, тому что вот я читаю першую ж паведамленне ў чаце, яшчэ эфир не пачаўся, а Максим піша: ці сустракаліся вы ўжо з Сергеем Тихановскім, аб чым размаўлялі? Ну, я думаю, что цяжка было не сустрэцца як мінімум на тутацы, бо по фотах бачыў, что Франак быў на тутацы, нават удзельнічаў у адной з дыскусій, ну і Тихановскі быў таксама, хаця можа разышліся так, што і не сустрэлі адзін аднаго. Ці ўсё ж таки былі размовы і пра што дагаварылі, якая у вас увогуле камунікацыя і супраца, ці ёсць яна ўвогуле? Ну, вельмі добрая камунікацыя, но мы ж сустрэліся ў амерыканскай амбасадзе, калі ён прыехаў з Менску, і ён прыехаў, яго прывезлі. І тады ён правёў час са Святланай, потым мы пазнаёміліся. Я памятаю яго ў 20-м годзе, я быў на пікетах каля Камароўкі, і тады здымаў розныя сюжэты пра чэргі, пра першыя пратэсты, пра Тихановскага. Но потым яго затрымалі, і, безумоўна, 5 гадоў мы не камунікавалі, а зараз пазнаёміліся зноў. І, вельмі цёплая камунікацыя, ён поўны энергіі і ідэяў. У яго ёсць ідэі і па інфармацыйнай працы, па медыйнай, палітычнай, міжнароднай. У прынцыпе, ёсць парады па ўсіх сферах. Там дзесьці ён яшчэ не арыентуецца, яму трэба падказка, дзесьці ён гатовы там уступіць у бой альбо сам, альбо кагосьці там знайсці, закрыць нейкія напрамкі, звязаныя там з працай офіса там дэмакратычных сілаў увогуле. Яму, безумоўна, цікавая больш такая блогерская інфармацыйная работа, это тое, дзе ён як рыба ў вадзе. Але мы бачымся практычна кожны дзень, сёння таксама сазвоньваліся, размаўлялі пра некаторыя ініцыятывы, якія бліжэйшы месяц-два можна запусціць, і мне пакуль з ім вельмі падабаецца, камфортна, і мне здавалася, што вось якраз нам не хапала такой энергіі, такога асвяжэння ўсяму дэмакратычнаму руху. Але, Франак, вот Сергей на сваёй першай жа прэс-канферэнцыі заявіў, што ён не будзе нешта там далучацца да працы офіса, не будзе спрабаваць там Святлану там замяніць ці там, скажем, адцягнуць ад яе ўвагу і гэтак далей. Але насамрэч, вот зараз каманда, якая працуе ў офісе, яна таксама працуе і з Сергеем, ці ён ідзе абсалютна вот ужо сваім, выбудоўвае нейкую там сваю супольнасць? Вот я ведаю, што прэс-сакратар Сергей Беспалаў, у яго ўжо ёсць как бы асобны от офиса, и он как бы и не имел дачынення до офиса, то есть он асобна працуе, налаживая свою працу, ці ўсё ж таки команда Святланы Тихановскай яго дапамагае, апекуе дзесьці нават? Першыя 2 тыдні, безумоўна, мы максімальна дапамагалі і з медыязапытамі, арганізацыяй прэс-канферэнцыі, акцыя ў Вільні, Варшаве. Але зараз ён ужо пачаў фармаваць сваю ўласную каманду, і гэта здыме нейкую частку загрузкі, безумоўна, з офіса, тому што у нас ёсць таксама аператыўныя задачы, шмат міжнароднай і беларускай працы, і падрыхтоўка да канферэнцыі «Новая Беларусь». Але паўсюль, дзе магчыма, мы, безумоўна, будзем дапамагаць, спрыяць, удзельнічаць і супрацоўнічаць. Я не бачу тут нейкага канфлікту ці нейкага там накладання задач. Напрыклад, калі гаворка пра медыйную працу і Святлана і Сергей разам даюць інтэрв'ю, то яна патрабуе падрыхтоўкі з 2 бакоў, альбо падрыхтоўка да дыпламатычнага брыфінгу. У нас была сустрэча на мінулым тыдні ў дацкай амбасадзе з 20 амбасадарамі, і мы таксама разам прапрацоўвалі як бы і меседжы, і адказы на пытанні і пазіцыі. Таму зараз гэта вельмі шчыльная штодзённая праца, але я думаю, што калі мы абазначым нейкія асноўныя прыярытэты, падзелім абавязкі, у Сергея сфармуецца каманда, тады будзе прасцей, і ён будзе больш тады аўтаномна працаваць.
але до таго часу пакуль ён пачне працаваць аўтаномна і нават пасля таго ўсё ж таки Сергей Тихановскі, Святлана Тихановская, шмат для каго гэта не просто муж і жонка, але дзесьці можа быць вось такая одно ад другога не аддзельная. І як сённяшнее можна по-рознаму ставіцца да сённяшніх там заклікаў, выказванняў, якія гучаць з боку Сергея, і ён іх нібыта ад сябе падае, але хочаш не хочаш, яны ўсё адно адбіваюцца на іміджы, на стаўленні і да Святланы Тихановскай, і да працы ўсяго офіса. Наколькі гэта ўсё ж такі часам не вельмі добрае, так бы мовіць, уплыў на і адбіткі на іміджы? Ну, безумоўна, Сергей гэта самастойная незалежная фігура, палітычная, медыйная, і тое, што ён кажа, гэта не пазіцыя офіса ці Святланы Тихановскай. Ён себе называе першым джентльменам, называе паслядоўна ад самага пачатку і просіць не ўспрымаць свае словы і пазіцыі як афіцыйную пазіцыю дэмакратычных сілаў. Я думаю, оно так і будзе працягвацца. Людзі ж таксама разумеюць, што ў Сергея можа быць іншае бачанне, могуць быць іншыя ідэі, можа не хапаць дзесьці інфармацыі, таму ён можа рабіць нейкія недакладныя выказванні. Але гэта ўсё з часам наладзіцца, прыстасуецца, і ну, я думаю, што згладзіцца вось усе гэтыя такія канфліктныя ці патэнцыйна канфліктныя моманты. Ну, мы вось апошні на тутацы, калі ён выступаў, в прынцыпе, ён вельмі выразна абазначае, што вось гэта мая кампетэнцыя, а ўсё ж тычыцца там, напрыклад, там легалізацыі, праблемаў беларусаў, там пашпартоў, вось гэта там да офіса ці да кабінета, і ён гэтую лінію сам праводзіць. Гэтым займаюся я, а гэтым я не займаюся. І калі у яго будзе жаданне паўдзельнічаць у працы дэмакратычных структураў ці на нейкіх івентах, мерапрыемствах ці ў кампаніях, безумоўна, у яго ён будзе рады, усе будуць рады яго бачыць, і яму будзе месца паўсюль. І я думаю, што канферэнцыя «Новая Беларусь» будзе выдатная магчымасць Сергею менавіта сваё бачанне, сваю крытыку, пазіцыю, парады давесці да шырокага кола беларускага дэмакратычнага руху. Ну, ось фактычна зараз прагучаў адказ на пытанне гледача Максіма, ці будзе Тихановскі на Новай Беларусі. Я так разумею, што будзе, і ўжо прапрацоўваецца яго выступ. Можа быть, там трошку не по тэме, але цікава, шмат каму было. Вот я глядзеў, было такое вельмі ж абмеркаванне ў сацыяльных сетках. Вось гэтыя котлеты по Тихановску, які Сергей Тихановскі смажыў на тутацы і частаваў іх людзей. Сама ідэя вось правесці такое вось івент, гэта чыя была ідэя? Сергея, усе ініцыятывы гэта ягоныя ўласныя ідэі, гэта ягоныя прапановы. Калі з котлетамі ён адразу, калі выйшаў, ён адразу прапанаваў гэтыя котлеты яшчэ ў амерыканскай амбасадзе. І бачна, што чаму это сведчанне таго, што яму да яго дайшлі вось гэтыя такія здзеклівыя словы ў дачыненні да Тихановскай, што там котлетніца, хай бы котлеты лепей смажыла, чым палітыкай займалася і гэтак далей. Ці з чаго гэта? Не, безумоўна, дайшлі. Гэта ж яшчэ з'явілася ў 2020 годзе, што нічого не умее там котлеты, баршчы варыць. Гэта ж 2020 год. І ўсе гэтыя 5 гадоў Сергей выношваў шмат ідэяў, ініцыятываў. Зараз у яго свабодныя рукі, ён сам свабодны, і ён можа гэтыя ідэі рэалізоўваць. І у нас ужо запланаваны прыём з нагоды 9 жніўня ў Вільні для дыпламатаў, палітыкаў, дзе ён будзе смажыць котлеты ў Вільні, хоча зрабіць у Варшаве для шырэйшага кола беларусаў, зрабіць таксама сваёй фішкай гэтыя котлеты по Тихановску. Но все, хто пакаштавалі котлеты, усе вельмі задаволеныя засталіся, таму я думаю, што добры фармат і будзе шмат іншых. У яго вось крэатыў, адчуванне аўдыторыі, вось здольнасць камунікаваць, ангажаваць публіку просто фантастычная, просто неймаверная. І вось гэтая энергія, якая запраўляе гэтай ідэі, тое, чаго нам сапраўды не хапала. Але тым не менш, ведаеш, ужо паспеў абрасці мемамі і часам не вельмі прыемнымі. Вось, скажем, вот это яго словы про магутны удар по рэжыму, ну вот ужо выкарыстоўваюць не ў вельмі добрым, там, негатыўным сэнсе. Все ж таки, ну, маглі дарадцы, ты у тым ліку, іншыя дарадцы, якія працуюць са Святланай, папрацаваць з Сергеем, ці ён не прымаў ніякіх парадаў? Ну, гэта бачанне Сергея, гэта ягоная пазіцыя, як ён адчувае, як ён фармулюе.
і ну немагчыма не дарацца нікому там укласці нешта там у вусны камусьці, і ну Сергей так адчувае, ён так фармулюе, і гэта знаходзіць рэзануе там сярод ягоных прыхільнікаў, сярод многіх беларусаў. Можа быць, якраз гэта добра, што ён камунікуе так ярка, моцна, эмацыйна, і не трэба яго асуджаць, гэта мы просто ўжо прывыклі, што нешта немагчыма, што тут нейкія фармулёўкі занадта. Для дыпламатычнай працы там ці для Святланы Ціханаўскай, ну такое цяжка ўявіць, такія заявы, яны больш акуратныя. А для Сергея ён гаворыць так, як думае, як адчувае. Ну а там з грашыма, напрыклад, ну ён сапраўды быў упэўнены, што ён зможа сабраць цяпер вось адразу там на свае ініцыятывы адразу вялікую суму. Но потым ён зразумеў, што это не так проста, і ёсць многія фактары, якія стрымліваюць людзей ад ахвяраванняў. Потым ён выправіўся, ён прызнае свае памылкі, адчувае рэакцыю, чытае ўсе каментары. Таму я думаю, што ўсё гэта ну усталюецца, устаканіцца, і ну не будзе нейкіх такіх істотных памылак рабіцца. Добра, на эту тему можна, конечно, шмат гаварыць, але ўсё ж таки Франак Вячорка не прэс-сакратар Ціханаўскага, і не дарацца яго, і не за ўсё можа там адказваць там ці тлумачыць, таму будзем там давай лепей да іншых тэмаў. І вось тэма, але звязаная як з Сергеем, так і са Святланай, і з тэмай, якую я хочу далей больш шырака прагаварыць з табой. Міхась піша: не зусім зразумела, чаму Святлана і Сергей не могуць памаўчаць, якіх прасілі амерыканцы. Няўжо яны супраць вызвалення іншых зняволеных? Так вось, наконт гэтай сітуацыі сапраўды, ну Сергей тлумачыў і на тутацы, і так асобна ў інтэрв'ю сваю пазіцыю наконт таго, чаму ён как бы не адказаў на гэтую, ну там нібыта просьбу, больш просьбу, так разумею, з боку лукашэнкаўцаў, чым амерыканцаў. Але шмат размоваў пра тое, што можа быць сапраўды варта было б ну не акцэптаваць гэтую размовы ў СМІ, а трошку памаўчаць, пакуль ідуць, магчыма, перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам, і ёсць верагоднасць ці там надзея, што выйдуць новыя палітвязні. Не было ніякай просьбы ад амерыканцаў. Это была просьба ад Лукашэнкі, і я ж таксама чуў гэтыя просьбы ад Лукашэнкі. Як яны маглі гучаць да амерыканцаў: вы ж там скажыце, чтобы они там ціха сидзелі і молчали, а то они меня критикуют. Вот так яны выглядаюць, і ён просіць памаўчаць і еўрапейцаў, а то яны надта шмат нападаюць еўрапейскіх парламентароў, і Ціханаўскай, усіх, хто выходзіць. І ясна, што ну, прымусіць чалавека маўчаць, інстытуцыю ці замежныя ўрады ну не будзе. Гэта просто хацелка Лукашэнкі, і ніяк на там працэс вызвалення гэта не паўплывае. Таму Сергея все разумелі, што Сергей не будзе маўчаць, і ад Сергея наадварот чакалі, каб ён гаварыў, каб ён каментаваў. Ну і Сергей, ён 5 гадоў маўчаў і выйшаў не для таго, каб сядзець зараз ціха і рабіць котлеты для самога сябе. Таму ён гаворыць ад імя іншых палітвязняў, за іншых палітвязняў, і перад дыпламатамі, і перад беларускай грамадскасцю. Таму ну пакуль ён можа і хоча, і яму ёсць што сказаць, хай гаворыць, і амерыканцы это выдатна разумеюць. Працэс ён працягваецца, і наша задача выціснуць з гэтага працэсу перамоваў. І ён жа не зараз пачаўся, ён давно пачаўся, з лютага ён інтэнсіфікаваўся, і мы у нейкай ступені удзельнічаем, у абмежаванай, але удзельнічаем. І наша задача выціснуць з гэтага працэсу як можна больш, каб як можна больш людзей выйшлі на свабоду, і самае важнае, каб спыніліся рэпрэсіі. Таму што мяне бянтэжыць, гэта цяперашняя закід ад рэжыму. Рэжым кажа: ну прыйшоў час здымаць санкцыі, галоўныя ж апанента выпусцілі, і яны закідваюць гэту ідэю, каб здымалі санкцыі і ў Брусэлі, у Вашынгтон. Але гэтага мала. Вызвалення Ціханаўскага мала. Каб была нейкая змена там у эканамічным ціску ў бок рэжыму. Вось, і таму мы спрабуем это выціскаць, і зараз камунікуем з партнёрамі. Сёння едзем на парламенцкую асамблею НАТО. Дзяніс Кучынскі паехаў у Вашынгтон, і ну будзем там дамаўляцца пра наступныя крокі. Усё ж таки ад вызвалення праз ціск вы не адмаўляецеся ад такой стратэгіі? Ну так ціск зроблены, каб ствараць інструменты для вызвалення. Ціск, санкцыі, ізаляцыя, заявы, нагадванне пра палітвязняў, все тыя непрыемныя для Лукашэнкі рэзалюцыі,
там еўрапейскага парламенту, это таксама формы ціску, і гэта тое, што падымае тэму палітвязняў на парадак дня. Калі б яе не было на парадку дня, то ні амерыканцы б не гаварылі з нашых палітвязняў, ні еўрапейцы б гэта не гаварылі, а мы робім гэтую тэму некамфортнай для Лукашэнкі. Ён уже 5 гадоў спрабуе замяць гэтую тэму. А давайте про торговлю паговорым, а давайте про двусторонние отношения, про границу. И он всяляк спрабуе адвесці ад таго, што важна нам. От темы репрессий, от темы политвязней. Ну, нет уже репрессий, там все это уголовники, нема политзаключенных у Лукашенко. А наша задача не, вось лічбы, вось доказы, вось факты репрессий. И мы соваем ему гэтыя неприемные имёны перад ім. І, конечно, ему гэта непрыемна, але гэта наша задача, таму гэта і ёсць ціск. І ціск ён неабходны, каб змусіць да сістэмных зменаў. Не для таго, каб адзін раз кагосьці выпусцілі, а каб былі сістэмныя змены, каб перасталі людзей саджаць, каб перасталі пераследаваць родных. Зараз дзяцей з новым законам па адукацыі пачнецца новая хваля з 1 верасня. І нам гэта ўсё трэба адмянілі дэкрэт у рэшце-рэшт аб невыдачу пашпартоў праз консульскія службы. Вось гэта тое, чым павінен дабівацца ў тым ліку, таму што тэма палітвязняў яна суперважная, прыярытэтная, але ёсць яшчэ цэлы веер праблем, якія мы таксама павінны вырашыць. І ціск неабходны, каб вырашыць, каб людзі адчувалі сябе людзьмі, як унутры краіны, так і тыя, хто выехалі, каб рэшце-рэшт усе маглі вярнуцца. Я прачытаў у адным тваім з апошніх інтэрв'ю, там былі такія словы з нагоды вызвалення Сергея Ціхановскага, і ты сказаў, што ну вось Сергей зараз на волі і ўжо зараз няма там ніякіх стрымліваючых фактараў пэўных для Святланы Ціхановскай. Слухай, і адразу ўзніклі такія пытанні. Так што, атрымліваецца, усе гэтыя вось амаль 5 гадоў пэўны стрымліваючы фактар быў? То есть, ну, разумела, што быў, але можа быць з-за гэтага стрымліваючага фактара і не дасягнулі таго, чаго маглі дасягнуць. Можа быць, вот ну как бы наколькі гэты фактар сапраўды быў стрымліваючым, што не дасягнулі дэмсілы таго, што можа быць, на што спадзяваліся людзі, што здолеюць за гэты час зрабіць. Ну, безумоўна, гэта псіхалагічна быў моцны інструмент ціску на Святлану. Тое, што знаходіцца найбліжэйшы чалавек, родны муж у турме, гэта інструмент ціску. І сапраўды гэта можа ўплываць на нейкія фармулёўкі, на нейкія публічныя заявы. Зараз яго няма. Але гэта кожны палітвязень у Беларусі, як закладнік, ён інструмент шантажу у руках рэжыму. На родных, на блізкіх, на тых, хто выехаў, на замежныя ўрады. Бярэ Лукашенка замежнікаў у турмы, трымае пачобута. Гэта інструмент ціску на Польшчу. Каб Польшча не рабіла заяву, там, не падтрымала, дзесьці не выступіла больш жорстка, таму што ёсць пачобут у турме, напрыклад. Тое самае было з японскімі, латвійскімі, эстонскімі грамадзянамі. Гэта закладнікі, якіх рэжым бярэ, каб ціснуць на тых, хто выехаў. І, ну, на жаль, застаецца 1150 плюс чалавек, і гэта таксама стрымліваючы фактар для ўсіх іх родных, усіх іх знаёмых, усіх, хто за мяжой і замежныя ўрады ў тым ліку. Вось, ну, мы маем дачыненне з такім абсалютна негуманным, бесчалавечным, таталітарным рэжымам, які будзе гуляць жыццямі людзей, вот, каб дабіцца сваіх там мэтаў, задачаў. Ну, а наша задача таксама гэта выкрываць і пазбаўляць яго такіх інструментаў. Былі нават такія, зараз калі паслухаць апошнія выказванні Святланы Ціхановскай, як мне здаецца, так можа быць, яна выказвалася так і раней, хаця можа быць больш рэзка дазваляе сабе апошнім часам выказвацца. Нехта нават кажа, што Ціхановская радыкалізавалася. Гэта сапраўды так, і гэта сталася з-за таго, што вось гэтага інструмента маральнага ціску ў рэжыма зараз няма, ці так Сергей на яе ўплывае, так радыкалізуе яе? Не, я сачу за ўсімі заявамі і каментарамі. Яно ўсё ідзе сістэмна і паслядоўна, і нейкай змены няма. І гэта пазіцыя, што рэпрэсіі павінны быць спыненыя. Яна была і да вызвалення Сергея, яна была і раней. І тое, што яе, магчыма, раздражняе, это вось гэтая дыскусія, якая зараз пачалася. Вот все, Сергей выйшаў, і прыйшоў час нармалізаваць, а іншыя хай сядзяць. Гэта вот тое, што зараз закидываецца, і вось гэта інтэрв'ю было менавіта пра тое, што давайте, ну все, раз выйшаў, давайте здымаць санкцыі, нармалізаваць, а іншыя. І вось яе гэта злуе, і таму яна зараз б'ецца за ўсіх астатніх.
за ўсіх, хто працягвае сядзець у турмах, за беларусаў, якія не могуць вярнуцца дадому. Вось, і пра гэта трэба гаварыць зараз, тому что это мы з вами бачым карцінку рэпрэсію про Лукашенку, а замежны там decision maker, stakeholder, ён чытае навіны. Лукашенко вызваліў Сергея, памілаваў яшчэ там 16 палітычных вязняў, і складваецца ўражанне: ну все, беларускі крызіс вырашаны, ён там уже кагосьці мілуе, то давайте зоймемся там Іранам, Ізраілем і там Кубай, Венесуэлай і іншымі праблемамі, тому что можа з'явіцца фальшывае адчуванне, што беларуская сітуацыя, праблема вырашылася цяпер. І для гэтага трэба зараз крычаць яшчэ гучней, што не вырашылась, наадварот, все працягваецца, просто ёсць магчымасць, новыя інструменты, якімі трэба скарыстацца, каб гэтую пазітыўную дынаміку захаваць. Вось, дарэчы, давай звернемся да гэтага інтэрв'ю палітыка. Вот менавіта выкарыстоўваючы словы і фразы з гэтага інтэрв'ю, тыя частка дэмакратычных сілаў, якія выступае за перамовы і спыненне ціску, Іван Краўцоў, Валерый Кавалеўскі, там Хоміч, Гарбунова і не толькі яны вот выкарыстоўваюць яго. Все ж таки, что там было у гэтым інтэрв'ю, что не так прочитали, что не так сказала Тихановская? Ну, беларускія медыі пайшлі толькі 2-3 цытаты з гэтага інтэрв'ю. Насамрэч, это вялікая размова, поўная версія была апублікавана ў нядзелю, вялікая, карацейшая была на мінулым тыдні, але патрапілі толькі некалькі цытатаў, яны былі менавіта ў кантэксце вось гэтага вызвалення. Ці прыйшоў час вось ўсё зняць, і другі быў момант, ці не варта вось вот это гандаль палітвязнямі узаконіць. Гандаль — это калі мы нармалізуем сітуацыю, што вось Лукашенко вызваліў Ціхановска, і мы, напрыклад, здымаем санкцыі на калій. Вось, і гэта першае, гэта нікуды нас не завядзе, а гэта толькі матывуе рэжым яшчэ болей браць закладнікаў, яшчэ болей рэпрэсаваць, таму што ён адчувае кроў, адчувае магчымасць зарабіць на гэтым. Мы павінны ставіць все-таки умовы, вельмі ясныя умовы, што робіцца адзін этап, выконваецца, і тады могуць рабіцца нейкія крокі ў адказ. І вось гэта тое, што ў палітыка, у поўнай версіі інтэрв'ю, таксама ў іншых размовах яно прагучала, але яно просто не было заўважанае як іншыя цытаты. Таму моя просьба заўжды чытаць арыгіналы размоваў, поўныя версіі тых, хто разумее на замежных мовах, таму што кантэкст размовы ён вельмі важны. Ну і ўсё ж таки ваша дыскусія з Іванам Краўцовым, пазіцыя Кавалеўскага і яго каманды, там і ён не адзін, ўсё ж таки наколькі гэта уплывае на разыходжанне, на нейкі раздрай у дэмакратычных сілах? Як ты ацэньваеш сітуацыю? Гэта не новая дыскусія, она працягвалася ўсе гэтыя гады. І ўсе гэтыя меседжы, якія мы зараз чуем там ад Івана, ад Кавалеўска, мы чуем ад Ігора Тура і ад Васкрэсенскага ўсе гэтыя гады. І мы таксама атрымліваем гэтыя меседжы, там пра незлі дзеда, там тады ўсё будзе па-іншаму, чого хоча Лукашенко. Мы таксама гэта ўсё атрымліваем. Тут пытанне, што мы ім не верым. Потому что мы уже проходзілі, уже наступалі на гэтыя граблі. У 21 годзе наступалі на іх амерыканцы, калі затрымліваліся тады, калі гэта было вельмі важна. Затрымліваліся санкцыі пад абяцанне там сістэмных зменаў, і потым гэтыя змены не рабіліся. Таму мы больш уважлівыя, і заходнія палітыкі, якія таксама гэта памятаюць, яны вельмі уважлівыя да крокаў, канкрэтных крокаў і канкрэтных умоваў. Ёсць дарожная карта распрацаваная, па якой мы працуем з замежнымі ўрадамі, што, за што і якім чынам павінна адбывацца. І яна безумоўна не публічная, безумоўна гэта прадмет там для перамоваў, але ў нас ёсць гэтае канкрэтнае бачанне, гэтыя канкрэтныя умовы, і мы просто па ім ідзем, каб максімум выціснуць для беларусаў з гэтай гатоўнасці рэжыму размаўляць. Вось, нехта з прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў сапраўды шчыра верыць там у тое, што Лукашенко стане там гуманным, добрым, і калі там на каленях прыпаўсці, то вот адразу все выйдуць і стане як у 19 годзе. Я ў гэта не веру, не будзе ўжо ніколі як у 19 годзе, таму што адбыўся 20, а потым 22 і пачалася вайна. Але чамусьці некаторыя прадстаўнікі дэмакратычных сіл просто ігнаруюць факт вайны, як быццам бы яе няма. Вось няма вайны, узбраення, атакаў Пуціна на Украіну і Лукашэнкі ў гэтым саўдзельніцтве.
А гэта таксама нельга выключаць, тому что менавіта гэта фармуе асноўную палітыку захаду дачынення да Беларусі, менавіта са ўдзел у вайне. Вось, і пакуль там гэтая вайна працягваецца, ну мы разумеем, што там поўнага там зняцця санкцыяў і вяртання ў 19 год, калі Лукашенко быў яшчэ такі легітымны, прызнаны, ездзіў кудысьці, сустракаўся, ну такога не будзе. Франак, ты узгадаў прапагандыстаў, безумоўна, да іх словаў как бы трэба ставіцца з пэўнай насцярогай і скепсісам, тым больш што ну што яны вырашаюць, тым не менш як да самой ідэі. Вот як ты это ўсё-таки пракаментаваў ад таго ж самого Воскресенскага прагучалі словы про тое, што здымайце санкцыі як мінімум з калійкі і з банкаў і з Белавія, і як мінімум напалову турмы опусцеюць, ну маюцца на увазе з палітвязняў. Ці лічыш ты это рэальным? Ну, па-першае, Воскресенскі ні на што не ўплывае. Ягоная роля это быць такім перадатчыкам, якраз таки сеяць. Ну вось ён перадаў месседж ад не ведаю ад каго, ад Черчилля там ці яшчэ ад каго. Ну ён перадаў гэты месседж там Пратасевич, Тур, вось Воскресенскі, тых, каго там чытаюць у колах там беларускай дэмакратычнай супольнасці, яны вось гэтыя сеяць ідэі, што это магчыма. Яно выглядае трошки інакш, гэты працэс перамоваў. Ёсць там лініі закрытых размоваў, якія вядуць там наши заходнія саюзнікі з Менскам. Там ёсць нейкія элементы, пра якія ідзе размова, у тым ліку звязаныя з санкцыямі, але ёсць вельмі пэўныя выразныя умовы, якія для гэтых крокаў адказ павінны ставіцца. Ну пакуль мы не там, пакуль мы не там гаварыць пра скасаванне калійных там санкцыяў на транзіт калійных угнаенняў, гэта просто нереальна. Таму што для еўрапейцаў уводзілі гэтыя санкцыі пасля вайны у першую чаргу. Па-другое, зараз Лукашенко судзіцца супраць Літвы ў міжнародным арбітражы на мільярды, там больш чым 12 мільярдаў еўра. І у разгар гэтага суду, гэтага арбітражу Менску супраць Літвы, яны будуць прапановваць Літве здымаць санкцыі супраць Лукашэнкі, распісацца ў тым, што гэтыя санкцыі былі ўведзеныя не абрунтавана. Гэтага просто не адбудзецца. Віктор Малішэўскі вяртае да нас да тэмы выказвання ў Сергея, і тое вот акурат только то выказванне, якое, як я ўжо сказаў, стала мемам. Просто цікава, ці ў тэме Франак, якія удары збіраецца нанесці рэжыму Ціхановскі, і ці ўзгадняе ён свае дзеянні з офісам Светланы Ціхановскай і дэмсіламі, а калі да, то як наконт яго словаў пра пасадзіць Лукашэнку на кол? Ён не ўзгадняе, але ён дзеліцца некаторымі ідэямі. Ёсць сапраўды добрыя, свежыя, цікавыя ідэі. Ёсць ідэі, якія не патрабуюць ніякіх рэсурсаў, там ні людскіх, ні часавых, ні матэрыяльных. Ёсць ідэі больш складаныя. Яны ўсе прадугледжваюць дзейнасць унутры краіны ў першую чаргу, але таксама інфармацыйнай прасторы. Я не думаю, што ён ужо ўсё паспеў расказаць, таму што кожную сустрэчу ён з нечым новым прыходзіць. Але я думаю, што яго за гэтыя 5 гадоў ён меў магчымасць і парэфлексаваць, і прыдумаць розныя рэчы, і зараз ён гэтыя ідэі, многія свае думкі тэсціць, як грамадства зрэагуе, што рэальна, што не, і трэба даць яму такую магчымасць, і многія з гэтых рэчаў сапраўды заслугоўваюць падтрымкі. Ну, выбачай, тут ведаеш, як ты адзіны чалавек, які блізкі зараз да Ціхановскага зараз у нас у эфіры, таму да цябе пытанні ты, якія, можа быць, людзі хацелі б задаць яму, ну ці там, можа быць, хтосьці ад яго патлумачыў. У Твітары некаторыя хейцяць Ціхановскага за навушнікі ад Apple. Маўляў, вось на гэта і пайшлі сабраныя ім грошы. Ці ведае Франак, адкуль навушнікі ў Сергея? Там яшчэ было і пра гадзіннік таксама ў яго, ну і нават дайшлі до таго, што можа быць за сабраныя данаты мяса набываў для котлет, якія на тутацы гатаваў. Так вось, навушнікі, гадзіннік, мяса і ўсё астатняе. Не, я, на жаль, не ведаю і не пагружаюся ў гэтым. Гэта ягоная справа, і гэта ягоная ініцыятыва. Ён, зноў жа, ён не з'яўляецца там афіцыйным прадстаўніком, чыноўнікам там ці там удзельнікам офісу ці кабінета. Ён мае права сам там распараджацца, знаходзіць сродкі і вызначаць, як іх патраціць для сваёй працы.
Я вярнуся да прапагандыстаў, выбачай, Франак, узгаданы табой не раз тур. Я не ведаю, бачыў ты гэты адзін з недаўніх яго допісаў наконт круглага стола магчымага паміж дэмсіламі. Таксама тэму у чат рэфарматараў, калі не памыляюся, Іван Краўцоў закінуў, гэта пайшла там далей, і тур кажа, што так з кім вот там садзіцца за стол, хто вот там ад улады, хто там Лукашенко, што вы там з сябе уяўляеце, з кім садзіцца за стол. Ты уяўляеш сабе круглы стол с удзелам дэмсіл, ну по кшталту круглага стола солідарнасці 86 года? Ну, безумоўна, таксама яно выглядаць не будзе, як у Польшчы, але нейкія паралелі, падабенства напрошваюцца. Таксама Польшча савецкая была пад санкцыямі, таксама была аслабленая метраполія Расіі, якая не магла падтрымаць, і гэта вымусіла чыноўнікаў, вымусіла номенклатуру тады польскую, савецкую пайсці на хто мне тут звоніць? Еўракамісар. Так, пайсці на гэтыя перамовы. Безумоўна, павінны скласціся шэраг фактараў, каб гэта адбылося. Зараз мы не ў тых умовах, але безумоўна мы да гэтага прыйдзем, так ці інакш, тому што ўсё роўна давядзецца размаўляць. Нашая задача, каб гэта не быў дыялог, круглы стол умоўнага там Лукашэнкі ці там яго наступніка Коля, хто заўгодна, з захадам, а каб гэта быў унутрыбеларускі дыялог, нацыянальны дыялог, дзе будуць і дэмакратычныя сілы, і грамадзянская супольнасць, і прадстаўнікі рэлігійных супольнасцяў, а тыя, хто прадстаўляюць розныя пласты беларускага грамадства, каб знайсці выхад з крызісу, каб правесці выбары, каб захаваць беларускую незалежнасць, адбудаваць Беларусь пасля лукашызму, калі Лукашэнкі ўжо не будзе. І такое я магу паверыць, таму што за гэтыя 5 гадоў удалося пакамунікаваць з вялізнай колькасцю людзей, вялізнай, якія працуюць у сістэме, некаторыя дагэтуль у Менску, некаторыя прыбліжаныя да рэжыму, і яны таксама вельмі стомленыя ад Лукашэнкі. І адна рэч тое, што яны там робяць на пабліку, у эфірах, на тых нарадах записваюць у блакноцікі, там акуратненька і ціха, а іншая рэч, што яны гавораць у прыватным жыцці і прыватнай камунікацыі. І я веру і магу сабе ўявіць, і там вельмі шмат адэкватных, разумных людзей, якія сталі закладнікамі ў нейкай ступені гэтай сістэмы. Многія з іх не могуць выйсці з гэтай сістэмы, альбо не бачаць выхаду, альбо яшчэ не бачаць сэнсу, альбо моманту. Але я думаю, што это магчыма. І нам трэба да гэтага будзе рыхтавацца, што нам давядзецца размаўляць з тымі, хто зараз працуе на лукашэнкаўскі рэжым. Давядзецца, хутчэй за ўсё, але я не веру, мне вельмі слаба сабе ўявіць, што давядзецца сесці за стол з Лукашэнкам, бо з ім якраз размаўляць ён якраз размаўляць з беларусамі не хацеў ніколі. І гэта не цяпер адбылося, гэта ад самага пачатку. Ён па сваёй натуры, прыродзе і палітычных амбіцыях аўтарытарна-талітарныя чалавекі бачаць толькі сябе і сваю ўладу. Так, я разумею, что там еўракамісар на сувязі, але ўжо скажы, что ты на еўрарадыё, так что хай трошку пачакай. 2 пытання, 3 максимум на заканчэнне. Коротко, можа быть, ты узгадаў, что Кучынскі зараз у Вашынгтоне. Я чытаў про тое, что Святлана с Сергеем, там, здаецца, у лісце да Трампа узгадалі, что яны хацелі бы сустрэцца с прэзідэнтам ЗША, то ён паехаў арганізоўваць сустрэчу? Мы зараз сустрэліся з некаторымі прадстаўнікамі каманды, там, са стратэгамі, блізкімі да Трампа у Дубровніку, у Харватыі. Вельмі цікава пагаварылі. Яны казалі, што, в прынцыпе, вельмі вялікае зацікаўленне ёсць сярод каманды, сярод і ў Белым доме, у Дзярждэпартаменце, каб працягваць гэтую тэму Беларусі. Яна, безумоўна, зараз не прыярытэт, але нам вельмі важна яе вынесці медыйна. Я тут адразу, может быть, прадбачваючы пытанне наступнае пра Пракоп'ева, хацеў сказаць, што Пракоп'ев правільна сказаў наконт медыйнай працы, і гэта тое, што мы адразу пачалі рабіць. Нам трэба трапіць у павестку, у інфармацыйную павестку Злучаных Штатаў. Вызваленне Сергея супала з ірана-ізраільскай вайной, і яно абсалютна згубілася, прайшло міма, незаўважна. Гэта якраз такі, калі б это быў іншы момант,
больш удалай, не адбывалася такіх геапалітычных рэчаў, яна бы ну по-іншаму і цікавасць да Беларусі сфармавала у амерыканскім эстаблішменце. Ну зараз мы паспрабуем гэта дапрацаваць, гэты момант медыйны, і ўжо зараз выйшла вось гэта некалькі размоваў з палітыка, з Associated Press, на CNN размовы. Я думаю, што мы створым такі спрыяльны медыйны кантэкст, каб тэму Беларусі падняць вышэй. Вельмі шмат людзей, якія сімпатызуюць беларускаму пытанню, людзі ўсё разумеюць, і амерыканскія дыпламаты сочаць кожны дзень як бы і за развіццём, і за ну, працэсамі там вакол гэтых перамоваў. Я думаю, што нам трэба набрацца цярплівасці, не ўсё адразу. Складаны момант, але ёсць вакно, сапраўды ёсць вакно магчымасцю, якім можна карыстацца, ім трэба карыстацца мудра. Але Дзяніс зараз у Вашынгтоне, Пракоп'еў таксама у Вашынгтоне, ён прапаноўваў сваю там нейкую дапамогу у хоць будь у чым. Яны будуць неяк кантактаваць, звязвацца, ці ты вот узгадаў Пракоп'ева, но дыстанавацца ад яго будете? Я не ведаю, я так Прокопьеву спрабаваў пісаць апошні год, он мне не адказвае, звычайна праз вас перадае Зміцер усе паведамленні і месседжы. То калі ён вам напіша, перадавайце мне, вот, я абавязкова. Ён выбраў такі фармат камунікацыі праз Еўрарадыё. Не ведаю, наколькі это эфектыўна, але я буду рады паразмаўляць асабіста і ну прагаварыць, што можна зрабіць супольна, таму што зараз усе рукі все патрэбныя. Зараз момант, якім трэба карыстацца. І актыўнасць дыяспары, і беларусаў у свеце, і ўсіх палітычных структур надзвычай важная. Вось гэтыя наступныя тыдні і месяцы яны будуць і па ўкраіне, і па Беларусі мець вельмі важнае значэнне. Сёння мы чакаем таксама наступнага брыфінгу прэзідэнта Трампа. Паглядзім, што дакладна будзе заяўлена па ўкраіне. Спадзяёмся, што бліжэйшыя тыдні будзе разглядацца закон Білл Ліндзі Грэма па санкцыях супраць Расіі, а яны якраз такі вельмі моцна ўдараць па Лукашэнку, калі гэты біл будзе прыняты і падпісаны прэзідэнтам Трампам. Таму будзе вельмі цікава, вельмі важна, што адбудзецца наступныя некалькі тыдняў. Ну, я папрашу выразаць гэты кавалак нашай размовы і перакіну яго Пракоп'еву, каб ён адрэагаваў і ўсё ж таки разбаніў цябе і адказаў напрост на твае каментары, а не толькі праз наш эфір, хаця я заўсёды рады бачыць як яго, так і цябе ў нас у эфіры. Пытанне праз данат. Алеся піша: у 21 годзе на платформе «Голас» амаль 800 тысяч беларусаў выказаліся ў падтрымку перамоваў. Чаму зараз офіс пра гэта маўчыць? Мы про это как раз говорим. Это как раз показывает, что от 2020 года увесь час тема перамоваў, тема дыялогу была нашай цэнтральнай. Праблема, што рэжым і беларусы бачаць по-рознаму гэты дыялог. Рэжым бачыць дыялог, што ён будзе размаўляць там з амерыканцамі ці яшчэ з кімсьці пра нейкія санкцыі, плюшкі, бонусы для сябе, але будзе пры гэтым збіваць, арыштоўваць і мучыць беларусаў. Мы з вами ўсе галасавалі 800 тысяч чалавек менавіта за нацыянальны дыялог, каб выйсці з крызісу, каб скончыць тэрор, каб правесці свабодныя выбары. І мы працягваем на гэтым настойваць і будзем працягваць за гэта выступаць. Два кароткія пытанні на завяршэнне. Ад Максіма пытанне: як спадар Франак глядзіць на польскія санкцыі на Машэнскага? Увогуле гэта сітуацыя, ну як ты яе ацэньваеш, нечаканая ўсё ж таки было, і шмат хто там задаваўся пытаннем, хто ж усё ж таки здолеў пралабіраваць увядзенне гэтых вось санкцый супраць Машэнскага. Нацыянальная санкцыя — это новая, менавіта новы фармат, і Літва і Польшча пачалі па ім працаваць. Эканамічныя санкцыі, індывідуальныя былі і раней. Мы яшчэ не размаўлялі ні з кім з польскіх палітыкаў, чыноўнікаў, каб высветліць дэталі і зразумець, які там быў кантэкст, якія прычыны і што далей. Ну і на завяршэнне, шмат пыталіся тут у чаце таксама наконт сённяшняй такой навіны ад Губазіка прыйшло, што яны нібыта там пад Магілёўцаў двух затрымалі, якія ехалі і мелі пашпарты Новай Беларусі. Ужо пайшла зразумелая інфармацыя, што это фейк, прычым так на каленцы злеплены, што гэта не сапраўдныя пашпарты Новай Беларусі і гэтак далей. Але гэта сведчанне таго, што зараз яны возьмуцца прапрацоўваць гэты накірунак, то есть рэпрэсіі пашыраюцца, і ўвогуле стаўленне тваё да пашпарта, ці варта зараз хаця б нават ужо да гэтага рызыкаваць, каб яго займець?
Ну безумоўна варта яго замець, варта нават у цяперашнім стане, калі это просто пасведчанне, нават калі яно мае сімвалічнае значэнне, варта яго атрымаць. Это дакумент эпохі, ён мае вялікае значэнне сімвалічнае, ён мае значэнне палітычнае, это сапраўды ціск на рэжым, таму яны так балюча рэагуюць на гэты пашпарт і змагаюцца з гэтым пашпартам, і ён мае значэнне міжнароднае. Таму што гэты пашпарт ён дапамагае вырашаць іншыя праблемы легалізацыі беларусаў за мяжой. Мы прыходзім і кажам, вось ёсць пашпарт, ёсць пашпарты замежніка, не можете падтрымаць пашпарт, працягніце пашпарты замежніка да 3 гадоў, напрыклад, у Польшчы там ці ў іншых краінах. І таму мы безумоўна заклікаем падавацца, атрымліваць, і гэта бяспечна, ніякай базы ў базіка няма гэтых пашпартоў. Відавочна, гэта былі фейкі, фейкавыя пашпарты, і зараз спрабуюць апраўдацца, што былі нейкія там пару асобнікаў выдадзеныя, не было. Іх у прыродзе не існуе вось такіх у такой форме, як яны это паказалі на фотаздымку. Але таксама гэта элемент суб'ектнасці. Нам важна абазначыць суб'ектнасць беларусаў. Такая ёсць вялікая рызыка геапалітычная, гістарычная, экзістэнцыйная, што Беларусь яна будзе паглынутая Расіяй, будзе ўспрымацца суагрэсарам, а роля беларусаў, палка Каліноўская, беларусаў, якія сядзяць у турмах, беларусаў, якія пратэстуюць, застанецца ў гісторыі незаўважанай. І ўвесь імідж Беларусі, беларускага народу, ён будзе звязаны з тым, што робіць Лукашенко на доўгія гады наперад. І тое, што у нас ёсць альтэрнатыўная дзейнасць, структуры, Ціханаўская, якая ездзіць в пашпарты, это ўсё абазначае маральны суверэнітэт беларусаў. Што мы не несем адказнасць, мы не такі як рэжым, у нас ёсць свае інстытуцыі, у нас ёсць свае рашэнні, свая пазіцыя, яна адрозніваецца ад пазіцыі Лукашэнкі. Это вельмі важна для беларускай супольнасці і важна для будучыні. Таксама, што мы гэта зрабілі. Нават калі у нас не атрымаецца атрымаць абсалютна поўнае прызнанне, як там дакумента для падарожжаў гэтага пашпарту, гэта ўсё роўна гістарычная спроба. Ён выконвае ўжо нейкія функцыі, ён мае там мінімальны абмежаваны функцыянал там у асобных краінах, перасякаць мяжу нельга, я спрабую таксама ім сам карыстацца там у нейкіх побытавых рэчах. Ён як электронны дакумент пасведчання асобы, не выдадзены дзяржавай, ён ужо працуе. І я думаю, што чым больш будзе гэтых дакументаў выдадзена, зараз оно адбываецца ў пілотнай фазе, таму што мы яшчэ не правялі нават асноўныя кансультацыі з ганаўскімі структурамі. Чым больш будзе выдадзена, тым больш будзе шансаў на падтрымку і на прызнанне гэтага пашпарту. Пакуль гэта пару сот чалавек, то ніхто сур'ёзна нават не разглядае там, каб даць нейкі статус гэтаму дакументу. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, і там еўракамісар у Франыка на дроце, і сам ён ляціць, як ужо казаў, на замежныя сустрэчы. Таму дзякуй вялікі, Франыкі. Нагадаю, што ў нас в эфіры быў першы дарадца Святланы Ціханаўскай, Франак Вячорка. Ну і не забывайце подписываться на сацыяльныя сеткі як офіса, так і Святланы Ціханаўскай і іншых дэмакратычных структураў, каб быць у курсе, што яны робяць. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё. Франак абяцае часцей з'яўляцца у нас у эфіры, а яго словы Прокоп'еву мы перададзім абавязкова. Дзякуй, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.